Прывітанне, паважаныя гледачы, аматары беларускай мовы і тыя, хто проста выпадкова трапіў сюды. Перад святамі я зноў звяртаюся да вас, мае паважаныя гледачы. Дзякуй, што былі са мной яшчэ адзін год. Дзякуй за прагляды, каменты, словы падтрымкі, рэпосты ды іншую актыўнасць на канале. Дзякуй за ваш час, што вы можаце вытрачаць на YouTube, і дзякуй, што перавагу вы аддалі беларускамоўнаму кантэнту. Зараз я хочу з вамі пагаварыць пра будучыню. 2 гады на YouTube. Пра пазітыў. Мне вельмі падабаецца штосьці ствараць, распавядаць вам пра розныя рэчы, альбо дзяліцца з вамі чым-небудзь цікавым. У кожнае відэа на дадзеным канале я ўкладваў частку сябе. Як мне здаецца, узровень і якасць відэа за гэты год узраслі. Ну, я на гэта спадзяюся. Кранаўся я больш складаных тэм, але час ад часу і выпускаў лайтовыя відэа, каб проста адпачыць. Дзякуй, што вы застаецеся на дадзеным канале, а таксама запрашаеце сваіх сяброў. Колькасць падпісчыкаў вырасла, і я рады вітаць кожнага новага чалавека, што пазнаёміўся з маім каналам у гэтым годзе. Заставайцеся, займайце зручныя месцы. У дадзеным падарожжы вас будзе чакаць яшчэ шмат чаго цікавага. Цяпер пра негатыў і пра будучыню канала. Не хочу выглядаць няўдзячным, але гавару, што думаю. Мабыць, пасля мінулага году я задаў сабе вельмі ж вялікую планку ў пытанні распаўсюджвання свайго каналу. Так, лічба, якую я паставіў сабе ў мэту, аказалася недасягальнай. Здарылася не як марылася. Канешне, я не сядзеў, склаўшы рукі, у чаканні, што YouTube па сваёй валадарскай ласцы закіне мяне ў рэкамендацыі кожнаму беларусу і вось тады зажывем. Хаця наракаць на YouTube не буду. Як мінімум, адзін відос усё ж уляцеў у рэкамендацыі. На жаль, кардынальна сітуацыю гэта не змяніла. Шукаў я таксама і варыянты па супрацоўніцтве. На жаль, таксама нікога, хто б змог бы прапіарыць мой канал, я не знайшоў. У Беларусі зусім мала варыянтаў. Прасіў знаёмых блогераў аб рэпостах, адказаў толькі адзін чалавек, за што яму вялікі дзякуй. Спадарыня, калі набяру якім-небудзь цудам 10 000, абавязкова распавяду пра ваш Instagram. Шукаў я таксама і абсалютна рэкламныя праекты. Канешне, у мяне няма лішняй $5000, але да пэўнай лічбы я гатовы быў пайсці на крок па закупцы рэкламы. Праблема ў тым, што ў гэтым ніхто не зацікаўлены. Спрабаваў выйсці і на ўкраінскі YouTube, але там таксама нічога не выгарыла. З адным блогерам амаль дамовіліся, але ў апошні момант той усё скасаваў. Мяркую, з-за палітычнага фону, а можа і з іншых прычын. Канешне ж, Ютубам я займаўся для асабістага задавальнення. Мне цікава і прыемна рабіць штосьці такое. Пэўным чынам, гэта таксама творчасць. Тады вы можаце спытаць, а навошта тады мне аўдыторыя? Уся справа ў больш складаных праектах. Самі разумееце, што знайсці каманду для дапамогі ў стварэнні роліка нашмат прасцей, калі сказаць, што на канале некалькі тысяч падпісоты. І зусім іншае пытанне, калі мова ідзе пра канал у 100 гледачоў. Хоць гэта і 100 самых лепшых падпісчыкаў у свеце. Таму далей трыху пра будучыню канала. Маштабных відосаў, накшталт рэстаўрацыі і іншага, хутчэй за ўсё не будзе. Магчыма, час ад часу будуць з'яўляцца пэўныя праекты, але не такія пампэзныя, як аднаўленне цэлае старой хаты. Што-нішто будзе выходзіць і на такія тэмы, але не так часта, як хацелася б. Таму, калі вы на дадзеным канале толькі дзеля такіх відосаў, калі ласка, не адпісвайцеся. 2-3 відосы будуць і для вас. Што да астатняга, мяркую, што буду працягваць выпускаць размоўныя відосы з маімі разважаннямі альбо гісторыямі. Можа, зраблю пераклад ці агучку іншамоўных праектаў ці якіх-небудзь культавых рэчаў. Калі ёсць прапановы, пішыце.
Канешне ж, у марах выкладаць стабільна ролік раз у 2 тыдні, але праца. Так, вот што яшчэ змянілася за гэты год. У мяне стала нашмат больш працы, што забірае сілы і час у нейкіх неверагодных значэннях. Працую за 2 спецыялістаў у дзень, дык яшчэ і ўначы час ад часу прыходзіцца працаваць. Былі думкі зрабіць відос і пра сваю асноўную працу, але пакуль няма такога жадання. Усё ж, YouTube дае магчымасць мне адчуваць сябе яшчэ кімсьці іншым, а не толькі надпісам са свайго дыплома. Што да пытання развіцця канала, маё меркаванне наконт беларускай мовы за гэты год не змянілася. Наадварот, я яшчэ больш адчуў яднанне з ёй, вывучыў нешта новае і працягваю адкрываць для сябе і для вас гэты цікавы свет. Але я ж разумею і аб'ектыўную рэальнасць. Усяго людзей, што сапраўды цікавяцца мовай, не набярэцца і мільёнаў. Тых, хто рэгулярна бавіць час у інтэрнэце, яшчэ меней. А колькасць людзей, што тэарэтычна знойдуць для сябе мой кантэнт цікавым, яшчэ меней. Такім чынам, колькасць падпісчыкаў на дадзеным канале нават тэарэтычна мае абмежаваны патэнцыял. Калі я не здабыў тую мэту, што сам сабе накрэсліў, у галаву пачалі прыходзіць розныя думкі. Нават даходзіла да прапаноў стварыць рускамоўны канал і пасля набору там аўдыторыі перавесці яе сюды. Магчыма, там апынуліся б беларусы. Але дадзены план я пакуль не рэалізаваў. Спадзяюся, я не дайду да таго, што ўвогуле калісьці вярнуся да гэтага. Магчыма, канал на ўкраінскай мове ці на ангельскай. Таксама ёсць думка дадаць альтэрнатыўную агучку ролікаў на вышэйзгаданых мовах ці субтытры. Напішыце сваё меркаванне на гэты конт. Пра бліжэйшую будучыню. Калі Господ дазволіць, то атрымаецца рэалізаваць яшчэ адзін праект на іншым канале, у якім я актыўна ўдзельнічаю. Кажу пра гэта ў мінулым часе. Калі выйдзе дадзены ролік, той праект ужо будзе рэалізаваны. Я спадзяюся. Хутка будзе новы відос, а я буду і далей заклікаць вас распаўсюджваць беларускую мову. Чытайце, слухайце музыку, размаўляйце на гэтай мове, глядзіце відэа, у тым ліку і на дадзеным канале. Стаўце падабайкі, пішыце каменты, дзяліцеся з сябрамі, рабіце рэпосты ў сваіх соцсетках. Дзякую вам за падтрымку. Віншую ўсіх са святам Раства, з надыходзячым Новым годам. Няхай усе вашыя добрыя мары будуць здзейсненымі. Зычу вам усяго найлепшага. Кожная добрая справа няхай прыносіць задавальненне і асалоду. Няхай за гэты год вы станеце лепшымі за сябе ў мінулым годзе. Адчувайце плынь жыцця і асалоду ад яе. А з вамі застаюся я, спадар з Палесся. Сяжу каля печы, планую новыя ролікі, чакаю вашых водгукаў і новых гледачоў. Дзякую вам за ўсё і убачымся!